вялікай літары. Ну і тут вот пытанне, да? Пра што ідзе размова? Што такое традыцыя? Традыцыя – гэта пераказ на працягу пакаленняў. Да? Вот старэйшае пакаленне перадае нешта там маладым. І традыцыі яны розныя. І ў касцёле, у хрысціянстве таксама поўна розных традыцый. Дык вот культа традыцыі рабіць не трэба, таму што некаторыя традыцыі яны абсалютна неадпаведныя, ужо не своечасовыя, ужо не служаць для нас. Да? І мы самі ад некаторых традыцый паадыходзілі. Напрыклад, для некага будзе сенсацыяй, што вот эта вот навука, якая ў нас ёсць пра 7 сакраментаў, што ў розныя часы хрысціянства такой навукі не было, у розныя часы па-рознаму лічылі. Напрыклад, мы маем 3 ўзроўні пасвячэння святарскага, гэта біскупы, святары, дыяканы. Але яшчэ да Другога Ватыканскага сабора былі субдыяканы, былі меншыя пасвячэнні лектараў і акалітаў, кантараў, калі не памыляюся, але субдыяканы, напэўна, былі. Я яшчэ некалі сустрэў, ідучы ў кляштар, у нас яшчэ